Турыстычны злёт, які праходзіў на гэтым тыдні на беразе возера Белае каля вёскі Межна ў Расонскім раёне Віцебскай вобласці, міліцыя палічыла несанкцыянаваным масавым мерапрыемствам. З гэтай нагоды 29 ліпеня МУЗ затрымаў амаль 300 удзельнікаў лагеру. У аблаве бралі ўдзел больш за 130 сілавікоў, у тым ліку 89 амапаўцаў. Мужчины и женщины установили палатки, развели костры, а также использовали символы, плакаты различных религиозных течений. Все это сопровождалось громкой музыкой, шумными гуляниями. Для разбору усіх удзельнікаў даставілі ў Расонскі дом культуры, дзе былі складзеныя адміністрацыйныя пратаколы за несанкцыянаванае масавае мерапрыемства і распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. 2 чалавек затрымалі як арганізатараў падзеі. Власти сейчас очень, как и раньше, собственно, так и сейчас, болезненно реагируют на разного рода вот эти самодеятельные, самостоятельные собрания, которые могут в понимании властей перерасти, наверное, в какие-то политически мотивированные, политически окрашенные ідзеі. Паводле віцебскай вясны міжнародны рух Rainbow Family яднае прыхільнікаў жыцця ў гармоніі з прыродай і адмовы ад спажывецкай мадэлі грамадства. Год таму віцебская міліцыя ўжо ўчыняла такую аблаву. Прыблізна 300 студэнтаў Віцебскага дзяржаўнага медычнага універсітэту са Шры-Ланкі разам адзначалі нацыянальны Новы год. Гэта таксама прызналі несанкцыянаваным масавым мерапрыемствам. Уладзь Лапковіч, праваабаронца з вясны, былы палітвязні з намі на відэа сувязі. Спадар Уладзь, добры вечар. Дзякуй, што знайшлі час для нашага эфіру. Добрый вечер, дзякуй за запрашэнне і гатовы да размовы. Ужо апошнім часам назіралі некалькі такіх падобных выпадкаў. У траўні у Гомлі былі затрыманыя ўдзельнікі гэтага народнага абраду гукання вясны. Тут на Віцебшчыне бачым, што на цэлы турузлёт за мапам прыехалі адразу. Ці гэта такая абсалютна нармальная сітуацыя для аўтарытарнай дзяржавы, як Беларусь, ці тут нейкія новыя тэндэнцыі вы назіраеце? Но пасля таго, як улада расправілася з любым з палітычным грамадскім маньчадумствам і з грамадскім актывізмам, фактычна знішчыла грамадзянскую супольнасць внутры краіны, знішчыла палітычную дэмакратычную апазіцыю, то прыйшла роля, чарга, скажем так, да знішчэння любой формы самаарганізацыі беларускага грамадства. Любая форма, она абсолютно такая, скажем, вегетарианская, экалагічная, як гэты турслёт, ці як гуканне весны ў Гомлі, ён выклікае такую, скажем, абсолютно нездаровую рэакцыю уладаў, дзе яны праводзяць цэлыя спецаперацыі, сотнямі затрымліваюць людзей, складаюць адміністратыўныя пратаколы. І все гэта дзеля таго толькі ж, каб паказаць і паслаць грамадству сігнал, што любая форма самаарганізацыі зараз па-за законам. Калі ты хочаш арганізоўвацца, то толькі в тых каналах арганізацый, якія дазваляе дзяржава ў выглядзе всякіх сваіх патрыятычных мерапрыемстваў, тут атрядаў БРСМ, любая іншая форма самаарганізацыі, і гэта сведчыць, яна з'яўляецца па-за законам і з'яўляецца небяспечнай для ўлады. Пазней ужо з'явіліся відэаздымкі акурат з гэтага турзлёту. У міліцыі кажуць, што там былі, маўляў, летні п'яныя і голыя людзі, якія там у прысутнасці непаўнагадовых летні займаліся нейкімі рэлігійнымі культамі. Гэта ўсё упісваецца ў канцэпцыю тыпу, як мага больш зарабіць, ачарніць як бы самое мерапрыемства, дзеля таго, каб у большай ступені напісаць гэтых адміністрацыйных протоколов, наколькі я так разумею? Ну і в першую чаргу, конечно, это оправдание. Яны разумеюць, што яны выглядаюць дзіка, калі ажыццяўляюць напад на турыстычны летнік таких людей, прыхільнікаў культуры хіпі. І я вельмі сумняюся, што там былі п'яныя, улічваючы і рэлігійны і культурніцкі падтэкст. Але для таго, каб апраўдаць свае дзеянні, іх жа заўсёды там прастытуткі, наркаманы займаюцца пратэстамі, то тут любая такая самаарганізацыя, хто можа самаарганізоўвацца па-за ўладай. Таксама такія асацыяльныя элементы. І дзеля такога прапагандысцкага эфекта яны прыдумваюць гэтыя ярлыкі, якія развешваюць на ўдзельнікаў гэтага мерапрыемства.
Ці гэта значыць, што міліцыя цяпер будзе паляваць на любую кампанію, якая, напрыклад, адпачывае на возеры, будзе штрафаваць, рабіць пратаколы, пісаць, даваць штрафы, садзіць на судні, нават калі людзі проста сабе адпачываюць, напрыклад, там у суботу на беразе возера? Для гэтага створана ўсё. І практыка, і прававая, заканадаўчая база. Але я думаю, што пад пагрозай все ж таки з'яўляюцца любыя формы такой грамадска-актыўнай арганізацыі. Таму такія вечарынкі, сацыяльна блізкія мерапрыемствы, бытавыя, такія маленькімі групамі барбекю, яны не знаходзяцца пад пагрозай. А вось любая такая форма сацыялізацыі, самаарганізацыі вялікіх групаў, яшчэ калі яна аб'яднана нейкімі культурніцкім кантэкстам, як у Гомелі падчас гукання весны, ці вось тут культуры хіпі, то, конечно, такія мерапрыемствы в Беларусі, і гэта сведчыць практыка, могуць і надалей, я думаю, што і будуць надалей выклікаць такую абсолютно нездаровую вар'яцкую рэакцыю з боку рэжыму. Ну, варта было б заўважыць, што ў часе ажыццяўлення так званай вялікай угоды з Злучанымі Штатамі гэты рэпрэсіўны апарат мусіў бы альбо хаця б хаваць гэтыя факты пераследу, альбо б у лепшым выпадку іх мінімізаваць. Чаму гэта ўсё ж такі не робіцца, нягледзячы на тое, што заходнія партнёры Беларусі і Александра Лукашэнкі настойваюць на спыненне любых праяваў рэпрэсіяў? Потому что режиму важно захаваць унутраную кіруемасць і не дапускаць ніякія, ведаць, як такой карабель, калі ён уже такая лодка разваливаецца, плыве, яна затыкаюцца все дзюры, каб вода не пранікала ніякім чынам. І гэта важнее, чым перамовы з амерыканскім бокам, тым больш той, што гэтых людзей не садзяць, крымінальныя справы пакуль што не ўзбяджаюць, адміністратыўны пераслед сканчаецца штрафамі. Ну і таму гэтае мерапрыемства ўжо праз тыдзень-два на той разлік беларускага рэжыма, праз тыдзень-два ўжо не будзе нікім узгадвацца і не будзе прадметам перамоваў з США ці з іншымі еўрапейскімі дэмакратычнымі заходнімі дзяржавамі. І таму рэпрэсіі, пра што ўжо вельмі шмат казаў і кажуць праваабаронцы, праваабарончы цэнтр «Весна», яны зараз носяць схаваны характар, яны не з'яўляюцца все менш заўважнымі, але маштаб гэтых рэпрэсій не зменшаецца. І вось в гэтым маштабе такого поўнага тотального дзяржаўнага контроля за всеми праявамі грамадзянскай актыўнасці мы назіраем на выпадку вось гэтага у гэтым выпадку з культурніцкім летнікам у Расонах. У гэтым маштабе рэпрэсіяў назіраюцца таксама яшчэ цікавыя, у нейкай ступені цікавыя праявы вось гэтага рэпрэсіўнага апарату. Выклікаюць на допыты ў камітэт дзяржаўнай бяспекі студэнтаў і абітурыентаў, якія плануюць паступаць у польскія ВНУ. Што вам вядома пра гэта, навошта гэта робіцца? Нам ведомы тыя факты, і пра гэта пісалі праваабаронцы, факт того, што, на жаль, павялічваецца цікаўнасць беларускіх спецслужбаў да тых маладых людзей, часам нават непаўнагадовых, якія ці збіраюцца навучацца ў Польшы, ці ўжо навучаюцца ў Польшы. Гэта у той чаргу і назапашванне такой вербовачнай базы, а плюс да гэтага, конечно, і назапашванне любой інфармацыі, таму што людзей апытваюць, каб яны распавядалі пра сваіх аднагрупнікаў, хто чым займаецца, хто з імі навучаецца, на якія мерапрыемствы беларускія ці украінскія людзі ходзяць. І гэта все робіцца дзеля таго, каб просто пашыраць базу ведаў пра дыяспору, пра дыяспаральную актыўнасць і пра актыўнасць дэмакратычных рухаў, дэмакратычных сілаў у выгнанні. І дзеля таго, каб кантраляваць настроі сярод тых, хто з'ехаў з Беларусі, асабліва з тых, хто з'ехаў па такім не па гуманітарным аспекце, а па навучальным аспекце, гэтая база зараз пашыраецца. Гэта просто пад кантролем павінна быць усё у гэтым, што звязана з такой самастойнасцю грамадзян. Тым больш той, што пра гэта і Лукашенко раней казаў, той, што людзі, якія навучаюцца у замежных заходніх ВНУ, это такія патэнцыйныя ідэалагічныя ворагі рэжыма.
То бок у дадзеным выпадку ў большай ступені ставіцца не мэта, адбіць ахоту, так, паступаць у польскія ВНУ, колькі спробы завербаваць гэтых людзей дзеля таго, каб гэтую інфармацыю з беларускіх дэмакратычных сілаў выцягваць вось праз гэтых студэнтаў, так я разумею. Все мэта і адбіць ахвоту, таму што мы гэта бачым па удару па ЕГУ, дзе тысячы студэнтаў ад іх патрабуюць, каб яны адлічаліся з ЕГУ, і за гэта ім там, скажем, кажуць, што не будзе ніякага далейшага крымінальнага пераследу. Таму мэтаў шмат у гэтых апытваннях. У тым ліку, конечно, мэта напужаць і запалохаць і будучых студэнтаў, абітурыентаў, якія плануюць толькі паступаць, і тых, хто ўжо навучаецца, і прымусіць іх вяртацца ў Беларусь.